Падчас сёлетняга дэдлайну абменаў нарэшце завяршылася адна з самых доўгаграючых баскетбольных драмаў апошніх гадоў. А галоўным жа салістам вясновых трыумфаў каліфарнійскай каманды безумоўна зрабіўся суперзорны Лука Дончыч. І хай будзе баскетбол. Стоп. Шановнае гаспадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Вось і дабягае свайго канца першы месяц гэтай вясны. А ў свеце Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі гэта азначае, што ўсё бліжэй падкрадаецца постсезонне, і барацьба за выхаду яго робіцца ўсё больш напружанай. А чым жа канкрэтна адзначылася другая палова сакавіка ў NBA, вы зможаце даведацца з гэтага выпуску праекту пра баскетбол па-беларуску. Ну што, пагналі! Падчас сёлетняга дэдлайну абменаў нарэшце завяршылася адна з самых доўгаграючых баскетбольных драмаў апошніх гадоў. Golden State Warriors такі абмянялі нападаючага Джонатана Кумінгу, адправіўшы яго разам з Баді Хілдам у Атланту ўзамен на цэнтравога Крыстапса Парзінгіса. На мой погляд, абмен Кумінгі – гэта дакладна він-він сітуацыя для абодвух бакоў. Warriors нарэшце пазбавіліся гульца, які ніяк не ўпісваўся ў сістэму Стыва Кера і таму даволі часта і даволі надоўга выпадаў з ратацыі, праседжваючы самыя важлівыя для свайго развіцця маладыя гады на лаве запасных. А Джонатан нарэшце атрымаў шанец скарыстацца магчымасцю гуляць у баскетбол, а не глядзець, як у яго гуляюць іншыя. І ў яго, дарэчы, гэта даволі неблага атрымліваецца. Так, за першы месяц у Атланце Кумінга правёў амаль столькі ж матчаў, колькі за Golden State з кастрычніка па снежань 2025-га. Ды і большасць статыстычных паказчыкаў нападаючага заўважна паднялася, а некаторыя нават узляцелі. Хоць шчыра будзе адзначыць, што выступ адвыклага ад гульні атлета ўсё яшчэ патрабуе большай стабільнасці. Ды і маладым і існуючым пасля абмена Трэя Янга без фактычнага лідара ястрабам, былы заўсёднік лавы запасных Warriors на першы погляд нібыта нядрэнна пасуе. Так, Атланта не прайграла ніводнага матчу, у якім браў удзел Джонатан Кумінга. Як бы справы не пайшлі далей, дакладна вядома адно. Для 23-гадовага прафесійнага баскетбаліста заўсёды лепш гуляць у баскетбол, чым не гуляць. Сакавік агулам і ягоная другая палова ў прыватнасці сталі вельмі ўдалымі для Лос-Анджелес Лейкерс. Так, азёрнікі правялі 9-матчавую пераможную серыю, падчас якой неаднаразова перамагалі сваіх непасрэдных канкурэнтаў па канферэнцыі ў барацьбе за выхад у плэй-оф – Міннесоту, Дэнвер і Х'юстон. На захадзе, дзе ўжо традыцыйна розніца паміж камандамі ў топ-6 складае ўсяго пару перамог, такі ўдалы адрэзак можа быць крытычна важным для поспеху. А галоўным жа салістам вясновых трыумфаў каліфарнійскай каманды безумоўна зрабіўся суперзорны Лука Дончыч. Так, славенец у сакавіку не правёў ніводнага матчу, у якім бы набіраў менш за 27 ачкоў. Ды і ўвогуле другую палову першага месяца вясны Дончыч правёў з паказчыкам у, толькі ўдумайцеся, амаль 41 ачко ў сярэднім за матч. І нават больш за тое, у ноч на 20 сакавіка у гульні супраць Маямі Лука набраў 60, паўтарыўшы другі найлепшы вынік у сваёй кар'еры. Дзякуючы такому звышрэзультатыўнаму пачатку вясны, Лейкерс ужо амаль гарантавалі сабе выхад наўпрост у плэй-оф, а Лука Дончыч рэзка падняўся ў гонцы за MVP гэтай рэгуляркі. А хто, па вашым меркаванні, павінен атрымаць званне найлепшага гульца гэтага сезону? Пішыце ў каментарах.
лідар найлепшай каманды ўсходу Кейт Канінгем выбыў на нявызначаны тэрмін праз калапс лёгкага. Па чутках ён усё ж паспее павярнуцца да гульні ў другой палове красавіка, то бок на пачатку ці ўжо падчас першага раунду плэй-офф. Аднак у такім выпадку не зможа прэтэндаваць на індывідуальныя ўзнагароды па выніках рэгуляркі. Таму нават прафсаюз гульцоў Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі выступіў з афіцыйным патрабаваннем да лігі пра адмену ці перагляд правіла, па якім для ўдзелу ў гонцы за ўзнагародамі сезону трэба правесці як мінімум 65 матчаў. Адзін з лідараў Шарлот Ламела Бол у ноч на 25 сакавіка ў матчы супраць Сакрамента абышоў клубную легенду і бацьку Стэфана Кары Дэла і падняўся на другое месца ў гісторыі Хорнетс па колькасці выкананых у іхніх колерах дакладных трохачковых кідкоў. У ноч на 24 сакавіка абаронца Golden State Моузес Муді, які праводзіў індывідуальна найлепшы сезон у сваёй кар'еры, у бескантактнай сітуацыі атрымаў страшную траўму – разрыў надкаленнага сухажылля. На лекаванне і ўзнаўленне спатрэбіцца процьма часу. Па чутках гулец не павернецца на пляцоўку ажно да 2028 года. Да шэрагаў няўдах, якія ўжо дакладна пралятаюць міма сёлетняга постсезоння Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі, у другой палове сакавіка дадаліся Бруклін і Вашынгтон з усходняй канферэнцыі, а таксама Сакрамента, Юта, Даллас, Мемфіс і Нью-Арлеан з заходняй. Напрыканцы сакавіка канчаткова стала зразумела, што традыцыйнага наведвання чэмпіёнамі NBA Белага дому не будзе. Аклахома не сустрэнецца з прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам, афіцыйна праз адсутнасць у раскладзе вольнага часу. Вось такімі падзеямі адзначылася канцоўка першага месяца вясны ў Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. А якія баскетбольныя навіны другой паловы сакавіка падаліся найбольш цікавымі вам? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі, і хай будзе баскетбол!